Нататкі Гары Галлера, толькі вар'ятам. Дзень прайшоў, як праходзяць усе дні. Я забіў, я ціха даканаў яго сваім прымітыўным і баязлівым спосабам жыць. Некалькі гадзін я працаваў, калупаўся ў старых кнігах, 2 гадзіны мне балела, як гэта наогул бывае ў пажылых людзей. Я выпіў парашок і парадаваўся, што ўдалося перахітрыць боль. Паляжаў у гарачай ванне, убіраючы ў сябе прыемнае цяпло. 3 разы атрымаў пошту і прагледзеў усе непатрэбныя мне лісты і бандэролі, зрабіў зарадку на дыханне, а на розума для ноты сёння не засільваўся, гадзінку пахадзіў і папасвіў свае вочы на небе прыгожымі, далікатнымі, незвычайнымі ўзорамі перыстых аблокаў. Гэта было вельмі міла, як усё роўна чытаць старыя кнігі, як ляжаць у гарачай ванне, а ўвогуле дзень выдаўся не тое, каб страдны, зусім не прамяніўся шчасцем і радасцю. Гэта быў проста адзін з даўно ўжо звычайных і будных у мяне дзён, у меру прыемных, у меру так сабе, безаблічных дзён пажылога бурклівага чалавека, адзін з дзён без асаблівага болю, без лішніх турботаў, без несхадзімага гора, без роспачы, калі нават пытанне, ці не пара ўзяць сабе, за прыклад, ад Альберта Штыфтера і да смерці парэзацца пры галенні, разглядаецца дзелавіта і спакойна, без хвалявання і страху. Хто паспытаў смаку іншых дзён, ліхіх, з прыступамі падагры, альбо з жахлівым болем галавы, угнездаваным за вачамі, які сваім д'ябальскім чарадзействам ператварае з радасці ў пакуту усякую дзейнасць, якой патрэбныя зрок і слых, альбо тых дзён духоўнага памірання, тых чорных дзён пустэчы і роспачы, калі сярод сплюндранай і высмактанай акцыянернымі кампаніямі зямлі чалавечы свет і так званая культура з іх ілжывым, танным, мішурным бляскам пацягаюць вас на ваніты, а самым невыносным іх асяродзішчам робіцца наша збалелая душа. Хто ведае гэтыя пякельныя дні, той вельмі задаволены нармальнымі палавінчатымі днямі, як сённяшні. Той уздзячна грэецца каля цёплай печы, уздзячна зазначае сабе, чытаючы ранішнюю газету, што і сёння, дзякаваць Богу, не грымнула вайна, не ўселася новая дыктатура, не выпаўзла ніякая асаблівая мярзота з палітыкі і эканомікі. Той удзячна наладжвае струны сваёй заржавелай ліры на стрыманую, памяркоўна радасную, амаль вясёлую падзякавальную псальму, якою наводзіць нудную неханьць на сваё крыху прыглушанае бромам паўбожышча асалоды. І ў спёртым паветры гэтага задаволенага нуду, гэтай удзячнасці, хваравітасці, яны, паўбожышча, якое, звесіўшы голову, дзюбае носам, і паўчалавек, які з лёгкім перапалахам спявае нягучную псальму, абодва падобныя адно на аднаго, як блізнюкі. Ладная штука, задаволенасць, бязбольнасць, гэтыя сцерпныя, унураныя дні, калі ні боль, ні радасць не адважваюцца і пікнуць, калі яны гавораць нішчачкам і ходзяць на дыбачках. Але ў мяне, на жаль, усё зусім інакш. Гэтай задаволенасці я якраз і не трываю, яна хутка абрыдае мне, і я ў роспачы кідаюся ў іншыя кліматычныя паясы, па магчымасці дарогай радасці, а на бліжэйшы канец і з дапамогаю болю. Варта мне крыху пажыць без радасці і болю, падыхаць вялай і прэснай лагодай так званых добрых дзён, як дзіцячая душа мая напаўняецца безнадзейнай тугою, і я шпурляю заржавелую ліру падзякавання ў задаволены твар соннага божышча асалоды, і жар самага лютага болю мне мілей за гэтую здаровую хатнюю тэмпературу. Тут мяне забрала шалёная пацяга да моцных пачуццяў, сенсацый, дзікая злосць на шэрае, дробнае, унармаванае і стэрылізаванае жыццё, вар'яцкая патрэба спляжыць што-небудзь ушчэнт, магазин, напрыклад, сабор, альбо самога сябе, учыніць якое-небудзь рассупоненае глупства, сарваць парыкі з якіх-небудзь шаноўных ідалаў, купіць якім-небудзь разбушаваным школьнікам
прагна імі жаданыя білеты да Гамбурга, спакусіць дзяўчынку альбо скруціць вязы некалькім прадстаўнікам мяшчанскага правапарадку. Бо менавіта гэта я праклінаў, ненавідзячы ўсімі фібрамі душы больш за ўсё, гэтую замілаванасць, гэтае здароўе, гэтую ўлагоджанасць, гэты дагледжаны і выпеставаны аптымізм мешчаніна, гэты росквіт усяго пасрэднага, нармальнага, сярэдняга. У такім настроі я і закончыў нікчэмны будны дзень, калі ўжо ён сама-сама увабраўся ў вечар. Закончыў яго не так, як бы яно было нармальна і карысна зняможнаму чалавеку, не лёг у падрыхтаваную пасцель, дзе мяне, як нажыўка, чакала грэлка, а, выканаўшы свой невялікі бязрадасны і астабрыдлы ўрок працы, панура абуўся, апрануўся і ў туманнай цемры выправіўся ў горад, каб у гатэлі «Сталёвы шалом» выпіць тое, што мужчыны-аматары выпіць па старой прызвычайцы называюць чарачкай гарбаткі. Дык вось спускаюся я са сваёй мансарды па лесвіцах, па гэтых цяжкіх для пад'ёму лесвіцах чужыны, па чыстенькіх вылізаных лесвіцах добрапрыстойнага трохкватэрнага даходнага дома, на гарышчы якога і быў мой пакойчык. Не ведаю, чаму так бывае, але я, бязродны стэпавы ваўчыска, адзінец, вораг мяшчанскага свету, заўсёды жыву ў самых размяшчанскіх дамах. Гэта мая старая слабіна. Не ў палацах і не ў пралетарскіх трушчобах, а гэтых занудлівых, прыстойных, бездакорна дагледжаных мяшчанскіх гнёздах, дзе пахне тэрпентынай і мылам, дзе палохаешся, пачуўшы, што дзверы параднага моцна ляпнулі, альбо ўвайшоўшы ў брудных чаравіках. Я змалку люблю гэтую атмасферу, і моя прыхаваная туга па сякіх такіх тутэйшых падабенствах радзімы зноў і зноў безнадзейна вядзе мяне па раз'езджаных, выбоістых дарогах. І падабаецца мне кантраст паміж маім жыццём, маім адзінокім, без кахання, зацкаваным, да нязмогі бязладным жыццём і гэтай сямейна-мяшчанскай сферай. Я люблю ўдыхаць на лесвіцы пах цішыні, парадку, чысціні, прыстойнасці і ацуглянасці. Пах, у якім заўсёды, нягледзячы на маю нянавісць да мяшчанства, я знаходжу нешта кранальнае. Люблю пераступаць парог свайго пакоя, дзе ўсё гэта ўраз сканчаецца, дзе сярод гурбы кніг валяюцца недапалкі цыгараў і стаяць бутэлькі з-пад віна, дзе ўсё няўтульна, усё ў бязладдзі і запушчанасці, і дзе ўсё кнігі, рукапісы, думкі пазначана і прасякнута горам адзінокіх, цяжкасцю людскога жыцця, сумам па новым асэнсаваным чалавечым жыцці, якое даўно страціла ўсякі сэнс. Вось ужо я мінуў араўкарыю. На другім паверсе гэтага дома лесвіца вядзе міма невялічкай пляцоўкі перад кватэрай, якая несумненна бездакорнейшая, чысцейшая, прыбраннейшая, больш за ўсе іншыя, бо гэта пляцовачка проста ззяе звышлюдской дагледжанасцю, яна маленькі храм парадку. На паркетнай падлозе, на якую страх бярэ ступіць, стаяць чыста дзве цацкі-услончыкі, і на кожным па вялікім вазоне. У адным расце азалія, у другім даволі прыгожая араўкарыя. Здаровая, ўжо выносная дрэўца, свайго роду дасканаласць, кожная іголачка, кожная галінка, прамытая да бляску. Часам, калі ведаю, што мяне ніхто не бачыць, я карыстаюся гэтым месцам як храмам, саджуся пад араўкарыю на прыступку, трошкі адпачываю, складаю малітоў на рукі і багавейна гляджу ўніз на гэты райскі садок парадку, які вярэдзіць душу і сэрца сваім кранальным выглядам і смешнай адзінокасцю. За гэтай пляцоўкай, як бы пад свяшчэнным ценем араўкарыі, мне бачыцца кватэра, поўная блішчастага чырвонага дрэва, бачыцца жыццё, поўнае здароўя, жыццё, у якім рана ўстаюць, выконваюць свае абавязкі, больш-менш весела спраўляюць сямейныя святы, ходзяць у нядзелю ў кірху і рана кладуцца спаць. З удаванай лёгкасцю сэрца ішоў я па сырым асфальце вуліц. Плачучы і расплываючыся, глядзелі праз халодную мжаку агні лятарняў
і высмоктывалі з мокрай зямлі прыцьменныя адбіткі саміх сябе. Мне прыгадаліся прызабытыя гады маладосці. Як любіў я тады такія цёмныя і пахмурныя вечары позняй восені і зазім'я, як прагна і захмялела ўбіраў у сябе атмасферу адзіноты і суму. Калі мала не цэлымі начамі у слотую буру хадзіў, захінуўшыся ў паліто сярод варожай, аголена-золкай прыроды. Ужо тады самотны, але поўны шчасця і вершаў, якія пасля запісваў пры свечцы, седзячы на ложку ў сваім пакойчыку. Што ж, усё мінулася, як і не было. Чара была выпіта і больш не напаўнялася. Ці шкадаваў я? Не шкадаваў. Не было шкада нічога, што прайшло. Шкада было майго сённяга, усіх гэтых бясконцых гадзін, якія я страціў, якія толькі перацярпеў, якія не прынеслі мне ні гасцінцаў, ні ўзрушэнняў. Але, дзякаваць Богу, былі і выключэнні. Былі часам рэдка, праўда, і інакшыя гадзіны. Яны якраз прыходзілі з узрушэннямі, прыходзілі з гасцінцамі, ламалі сцены і вярталі мяне, аблудніка, да жывой душы свету. З журботай ўсё-такі з вялікай цікавасцю спрабаваў я ўспомніць апошняе такое ўражанне. Было тое на канцэрце. Гралі цудоўную старадаўнюю музыку, і паміж двумя тактамі піяна, драўляных духавых, мне раптам зноў адчыніліся дзверы ў той свет. Я ўзляцеў на нябёсы і ўбачыў Бога за працай. Я адчуў шчасны боль і ўжо больш ні ад чога на свеце не бараніўся, бо ўжо анічога на свеце не баяўся. Усяму сказаў так, аддаў сваё сэрца ўсяму. Гэта не задоўжылася, можа, на якіх чвэрць гадзіны, але тае ж ночы вярнулася ў сне, і з таго часу не ды і прабліскавала потайкам у самыя панылыя дні. Часам я цягам некалькіх хвілін бачыў гэта выразна, як залаты боскі след, які праходзіў праз маё жыццё. Ён амаль заўсёды быў засыпаны смеццем і брудам, але раптам зноў успыхвае залатымі іскрамі, і тады здаецца, што з яго ўжо нельга збіцца, але неўзабаве ён зноў прападае. Аднаго разу ноччу, лежачы без сну, я раптам загаварыў вершамі вельмі дзіўнымі і прыгожымі, але не дайшло мне да галавы запісаць, а раніца я іх ужо не памятаў, але яны зачаіліся ўва мне, як стары арэх у трэснутай шкарлупіне. Часам гэта наплывала, калі я чытаў якога-небудзь паэта, калі задумваўся над якім-небудзь выказваннем Дэкарта, Паскаля, часам гэта ўспыхвала і вяло мяне залатой ніткай у нябёсы, калі я бываў з каханай. Але, на жаль, цяжка знайсці гэты боскі след у сярэдзіне нашага жыцця, якое мы вядзем у сярэдзіне нашай такой жа задаволенай, такой мяшчанскай, такой бездухоўнай эпохі, калі я бачу гэтую архітэктуру, гэтыя справы, гэтую палітыку, гэтых людзей. Як жа мне не быць стэпавым ваўком і нікчэмным пустэльнікам у свеце, ніводнай мэты якога я не падзяляю, ніводная радасць якога не хвалюе мяне. Я доўга не вытрымліваю ні ў тэатры, ні ў кіно. Я не здольны чытаць газет, мала калі чытаю сучасныя кнігі. Я не разумею, якое такое радасці людзі шукаюць на чыгунках, у перапоўненых гатэлях, у кавярнях, раздзіраных духотлівай, настырлівай музыкай, у барах і вар'етэ элегантных раскошных гарадоў, на сусветных выставах, на святочных гульбішчах, на лекцыях для дапытлівых, на стадыёнах. Усіх гэтых радасцяў, якія маглі ж бо быць даступнымі і мне, і за якія тысячы іншых б'юцца, я не разумею, я не падзяляю. А тое, што бывае ў рэдкія гадзіны маёй радасці, тое, што для мяне шчасце, падзея, экстаз, лунання, гэта свет прызнае, шукае і любіць хіба што ў паэзіі. У жыцці яно здаецца яму вар'яцтвам. І насамрэч, калі свет у праўдзе, калі ў праўдзе гэтая музыка ў кавярнях, гэтыя масавыя забавы, гэтыя амерыканізаваныя, задаволеныя такім мізерам людзі, значыцца не ў праўдзе я. Значыцца я вар'ят,
Значыцца, я той самы стэпавы воўк, кім сябе не раз ужо называў. Звер, які заблытаў у чужы незразумелы яму свет і не знаходзіць сабе ні радзімы, ні ежы, ні паветра. З гэтымі прывычнымі ўжо думкамі ішоў я далей па мокрым асфальце праз адну найбольш зацішную і старую дзяльніцу горада. Насупраць, па той бок вуліцы, стаяў у цемры стары шэры мур, на які заўсёды любіў глядзець. Такі стары, ён заўсёды так бестурботна стаяў паміж маленькай кірхай і зноў жа старой бальніцай. Удзень вочы мае часта адпачывалі на яго няроўнай плоскасці, бо мала было такіх ціхіх, слаўных, маўклівых плоскасцяў у цэнтры горада, дзе на кожным квадратным метры гарлалі свае імёны то крама, то адвакат, то вынаходнік, то ўрач, то цырульнік альбо мазольных справаў майстар. Старавечны гэты мур і цяпер быў, я бачыў, у цішы і спакоі, але нешта такі ў ім перамянілася. Я разгубіўся, калі ўбачыў пасярэдзіне яго прыгожую брамку са стрэльчатым скляпеннем, бо не мог сказаць, была яна тут заўсёды, а ці толькі нядаўна паявілася. Выгляд у яе, несумненна, стары, замшэлы. Мусіць, ужо шмат стагоддзяў таму назад гэтая замкнутая брамка з цёмнай драўлянай палавінкай вяла ў які-небудзь заспаны кляштарны двор, ды і сёння, мабыць, вяла туды ж, хоць ад кляштара нічога не засталося, і, мусі быць, я яе сотні разоў бачыў, але проста не заўважаў. Можа быць, яе пафарбавалі нанова, і таму яна далася мне ў вочы. У кожным разе я спыніўся і уважліва паглядзеў туды, але не пайшоў на той бок, надта ж бо раскіс мокры брук. Я стаяў на тратуары і толькі глядзеў туды, было ўжо досыць цёмна, і мне здалося, што брамка ўпрыгожана вянком ці тое нечым стракатым. І, прыгледзеўшыся лепш, я ўбачыў над брамкаю светлую шыльду, на якой, так мне здалося, было нешта напісана. Я напружыў вочы і нарэшце, не гледзячы на бруд і лужыны, перайшоў на той бок. Тут я ўбачыў над брамкаю на шэра-зялёным ад старасці муры цьмяна асветленую пляму. Па ёй хуценька беглі стракатыя літары. Яны адразу знікалі, вярталіся і зноў рассеиваліся. Ну вось, падумаў я, цяпер і гэты стары слаўны мур спаганілі светлавой рэкламай. Між тым я разабраў некалькі слоў. Прачытаць іх было цяжка, даводзілася больш здагадвацца. Літары з'яўляліся нераўнамерна, вельмі бледныя і невыразныя, і вельмі хутка тухлі. Чалавек, які збіраўся правярнуць на гэтым спраўнак, вынаходлівасцю не вызначаўся. Ён быў стэпавы воўк, бедалага. Чаму ён запусціў свае літары сюды, на гэты мур, у самым цёмным закутку старамесця, такою парою, да яшчэ ў халепу, калі тут ніхто не ходзіць? І чаму яны такія лёгкія, такія эфірныя, такія вычудліва неразборныя? Але вось нарэшце такі мне ўдалося злавіць некалькі слоў падрад, а менавіта магічны тэатр. Уваход не ўсім, не ўсім. Я паспрабаваў адчыніць брамку. Цяжка. Старая клямка запала і не паддавалася, колькі я не ціскаў. Гульня літар скончылася, спынілася раптоўна, маркотліва зразумеўшы сваю марнасць. Я адступіўся крыху назад, улез у самую гразюку, літары больш не з'яўляліся. Гульня іх хутка патухла. Я доўга стаяў у гразі і чакаў, але дарма. І раптам, калі ўжо перастаў чакаць і вярнуўся на тратуар, перада мною, адбіўшыся ў асфальце, прамільгнула некалькі літар. Я прачытаў: «Толькі вар'ятам». Я прамёрз, але яшчэ доўга прастаяў, чакаючы далей. Але далей больш нічога. І калі я яшчэ стаяў і думаў пра тое, як прыгожа мільгаюць агеньчыкі літар на вільготным муры і ў чорным бляску асфальту, да мяне раптам вярнуўся абрывак маіх ранейшых думак, параўнання са светлым следам, які раставаў у далечыні. Я моцна скалеў і пайшоў з мараю пра гэты след, з сумам пра брамку ў магічны тэатр, даступны толькі вар'ятам. Тым часам я выйшаў у раён рынка, дзе не было недахопу ў вячэрніх забавах.
На кожным кроку тут віселі афішы і заклікалі надпісы. Жаночая харавая капэла, вар'еты, кіно, танцы. Але ўсё яно было не маё. Было для ўсіх, для нармальных людзей, якія на самай справе ўсюды, як я бачыў, тлуміліся ў пад'ездах. І ўсё ж моя маркота крыху рассеялася. Да мяне ўсё-такі дайшло вітанне з іншага свету. Скокі некалькіх каляровых літар гралі ў маёй душы і закранулі патайныя струны. Залаты след зноў замільгатаў. Я знайшоў дапатопную забягалаўку, дзе з майго першага прыезду ў горад гадоў 20 таму назад нічога не змянілася. І гаспадыня ўсё яшчэ тая, і многія цяперашнія госці праседжвалі тут і тады і на тых самых месцах за тымі самымі чарачкамі. Я зайшоў у гэты сціплы прытулак, тут было сховішча. Толькі ўсяго, праўда, такое самае, як там на лесвічыцы перад араўкарыяй. Тут я таксама не знаходзіў ні радзімы, ні грамадства, а знаходзіў толькі як глядач зацішнае мясцейка перад сцэнай, дзе чужыя людзі гралі чужыя п'есы, але нават і гэты зацішак быў нечагась варты. Ні шматлюдства, ні гаму, ні музыкі, толькі некалькі спакойных абываталяў за незасланымі драўлянымі столікамі, ні мармуру, ні эмаліраванага металу, ні плюшу, ні медзі. І перад кожным вечаровы напой. Добрае, дабротнае віно. Можа, гэтыя некалькі застольцаў са знаёмымі мне тварамі былі самыя сапраўдныя філістары, і дома ў іх філістарскіх кватэрах стаялі прылізаныя дамовыя алтары перад тупымі ідаламі задаволенасці. А можа, яны былі, як і я, адзінокія, спанталычаныя ў дарозе за булдыгі, якія задуменна тапілі ў віне свае збанкрутаваныя ідэалы. Такія самыя стэпавыя ваўкі і небаракі, як і я. Гэтага я не ведаў. Кожнага з іх цягнула сюды нейкая свая настальгія, нейкая расчараванасць, нейкая патрэба перамены. Жанаты шукаў тут атмасферы сваёй халасцяцкай пары, стары чыноўнік – водгаласу свайго студэнцтва. Усе яны былі даволі маўклівыя, і ўсе пілі, сядзелі, як і я, за бутэлькай эльзаскага, а не перад жаночай харавой капэлай. Тут я кінуў якар, тут можна было пранэндзіць гадзіну, а то і 2. Адпіўшы эльзаскага, я адразу адчуў, што з самай раніцы нічога не еў. Проста дзіва, чаго толькі чалавек не глытае. 10 хвілін я чытаў нейкую газеціну, запускаючы ў сябе праз вочы дух нейкага безадказнага чалавека, які на ўсю храпу перажоўвае са сваёй слінай чужыя словы, а пасля, не стравіўшы іх, выблёўвае назад. Гэтага я праглынуў цэлы слупок, а пасля зжэр добры кавалак вантробкі, выразанай з забітага цяляці. Дзівосы! Самае лепшае было эльзаскае. Я не любіў, прынамсі па буднях, дзікіх, моцных вінаў, якія даюць у галаву і славяцца сваім адмысловым смакам. Мне даспадобы зусім чыстыя, лёгкія, сціплыя мясцовыя віны, без ніякіх там мудрагельстых назваў. Іх можна піць памногу, і яны так прыемна аддаюць вясковасцю, зямлёй, небам і лесам. Шклянка эльзаскага і скіпка добрага хлеба самае лепшае. Але я ўжо з'еў порцыю вантробкі, зрэдка калі бывалая асалодай. Увогуле ж я не часта ем мяса, і перада мною стаяла другая шклянка. Дзівосна было і тое, што дзесьці ў зялёных далінах здаровыя, мілыя людзі даглядаюць вінаград, чавяць з яго сок, каб у розных канцах зямлі, далёка-далёка ад іх нейкія расчараванцы, амаль ужо спітыя і растрэсаныя жыццём стэпавыя ваўкі набіраліся бадзёру і жвавасці з чарачак гарбаткі. Па-мойму, гэта было дзівосна. Было добра, гэта дапамагло. Прыйшоў настрой. Слоўная каша газетнага артыкула, хоць і позна, але надала мяне на смех палёгкі. І тут раптам я ўзгадаў старую мелодыю таго піяна. Яна ярка паднялася ўва мне, як маленькая мыльная бунька, бліснула, паменшылася
і адбіла ў сабе цэлы свет і зноў мякка распалася. Калі б гэтая нябесная маленькая мелодыя употай пусціла карані ў маёй душы і раптам зноў зацвіла ўсімі каштоўнымі фарбамі сваёй яркай кветкі, то ці ж я прапаў бы канчаткова? Хай я, звер, заблудзіўся, не разумею вакольнага свету, але ж нейкі сэнс у маім ідыёцкім жыцці быў такі? Быў? Нешта ува мне адгукалася на покліч з далёкіх вышыняў, нешта улоўлівала яго, і ў мозгу маім роем раіліся тысячы малюнкаў. Гурты анёлаў Джота з маленькай царкоўнай столі у Падуі, а побач ступалі Гамлет і Афелія ў вянку, прыгожыя сімвалы ўсіх скрухаў і непаразуменняў свету. Стоячы ў палаючым шары, трубіў у рог Джаноцца, а Ціла Шмэльце нёс у руцэ свой новы капялюш. Барабудур падымаў угору да неба гару сваіх скульптураў. Не бяда, што ўсе гэтыя цудоўныя вобразы жывуць у тысячах іншых сэрцаў. Было яшчэ дзясяткі тысяч іншых невядомых карцін і гукаў, чыёй радзімай, чыім празорчым вокам і чуйным вухам была толькі мая душа. Старая бальнічная сцяна ў шэра-зялёных плямах, у трэшчынах і драпінах якой угадываліся тысячы фрэскаў. Хто даў ёй адказ? Хто ўпусціў яе ў сваё сэрца? Хто любіў яе? Хто адчуваў чароўнасць яе прытухлых фарбаў? Старыя кнігі манахаў з мяккімі мініяцюрамі, кнігі нямецкіх паэтаў 200гадовай і 100гадовай даўнасці, забытыя іх народам. Усе гэтыя пашкуматаныя, адцырэлыя тамы, друкаваныя і рукапісныя старонкі старадаўніх музыкаў, тоўстыя, жаўтлявыя лісты нотнай паперы з застылымі гукавымі відзежамі. Хто чуў іх разумныя і хітраватыя і знуджаныя галасы? Хто пранёс у сабе іх дух і чароўнасць праз іншую, ахаладзелую да іх эпоху? Хто ўспамінаў пра той маленькі упарты кіпарыс на гары над Губіо, які быў зламаны і расшчэплены лавінай, але ўсё-такі захаваў жыццё і запусціў сабе новую, хай і не такую густую чупрыну? Хто аддзякаваў гасціннай гаспадыні з другога паверху і яе вымытай да бляску араўкарыі? Стэпавы воўк. А хто шукаў за руінамі свайго жыцця расплылы сэнс, пакутаваў, што з выгляду жыў недалужна і бязглузда, жыў тым, што бяздумна, таемна спадзяваўся на адкрыццё і блізкасць Бога нават у апошнім вэрхале і хаосе. Я затрымаў у руцэ шклянку, у якую гаспадыня зноў хацела наліць, і ўстаў. Годзе віна. Залаты след бліснуў, нагадаўшы пра вечнае, пра Моцарта, пра зоркі. Я зноў мог нейкі час дыхаць, мог жыць, меў нахабства існаваць. Мне не трэба было пакутаваць, баяцца, саромецца. Дробны дождж распыркаўскаўся ад ветру, біў у ліхтары і скрыўся шкляным бляскам, калі я выйшаў на аціхлую вуліцу. Куды цяпер? Калі б у гэты момант адбыўся цуд і магло спраўдзіцца любое маё жаданне, перада мною цяпер адкрылася б невялікая прыгожая зала ў стылі Людовіка XVI, дзе некалькі харошых музыкаў прайгралі б мне 2-3 п'есы Гендаля і Моцарта. Цяпер гэта якраз упасавала б майму настрою. Я смакаваў бы халодную, высакародную музыку, як багінь-актар. О, калі б цяпер у мяне быў сябар, сябар у якім-небудзь пакойчыку на гарышчы, і каб сядзеў ён задумліва пры свечцы, а побач ляжала б ягоная скрыпка. Я прабраўся б у яго начную цішыню, бясшумна пракраўся б па лесвіцах і застаў бы яго знянацку, роспалаж, нахапам, і мы падсвяткавалі б некалькі незямных гадзін гутаркай і музыкай. Калісьці ў зышлыя гады я часта меў такое шчасце, але з часам яно аддалілася і сышло ад мяне. Паміж тымі днямі і цяперашнімі гадамі пралеглі жухлыя гады.
Я няспешна пайшоў дадому, наставіўшы каўнер паліто, абапіраючыся лёскай аб мокры брук. Як бы павольна я не ступаў, усё роўна, неўзабаве я сядзеў бы ў сваёй мансардзе, у гэтых нібыта родных сценах, якіх не любіў, але і абысціся без якіх не мог, бо насталі часы, калі мне нічога не абыходзіла прашвэндацца зімою ўсю ноч пад дажджом. Што ж, хай так і будзе. Нічога, вырашыў я, не сапсуе мне добрага вечаровага гумору, ні слота, ні падагра, ні раўкарыя, і хай не было камернага аркестра і не прадбачалася ніякага самотнага сябра са скрыпкай. Тая дзівосная мелодыя ўсё-такі гучала ўва мне, і я мог, напяваючы сабе пад нос з рытмічнымі перадышкамі, прыблізна ўзнавіць яе. Я задуменна ішоў далей. Не, свет не завязаўся мазалём ні на камернай музыцы, ні на сябры, і смешна было б мардаваць сябе бяссілай тугой па цяпле. Адзінота – гэта незалежнасць. Яе я хацеў, і яе я дабіўся за доўгія гады. Яна была халодная, як халодная ціхая прастора, дзе абарачваюцца зоркі. Калі я праходзіў міма нейкага рэстарана з танцпляцоўкай, мяне захіснула ліхаманкавай джазавай музыкай, грубай і гарачай, як дух сырога мяса. На хвіліну я аж спыніўся. Як бы я не ухіляўся ад музыкі гэтага роду, яна заўсёды вабіла мяне нейкімі сваімі таемнымі чарамі. Джаз быў мне агідны, але ён у 10 разоў быў мілейшы за ўсю цяперашнюю акадэмічную музыку, сваёй вясёлай, грубай дзікасцю ён глыбока кранаў і мае інстынкты. Ён дыхаў сумленнай, наіўнай пачуццёвасцю. З хвіліну я прастаяў, прынюхваючыся да крывавай вісклівай музыкі, злосна і пажадліва ўбіраючы ў сябе атмасферу гэтых залаў. Адна частка музыкі, лірычная, была сальнаватая, перасалоджаная, мляўкая, наскрозь сентыментальная. Другая частка была дзікая і апантана-выбуховая, але абедзве часткі наіўна і мірна спалучаліся, давалі ў выніку нешта цэльнае. Гэта была музыка пагібелі. Такая музыка, пэўна, мусіла існаваць у Рыме ў часу апошніх імператараў. Вядома, у параўнанні з Бахам, Моцартам і сапраўднай музыкай яна была чыстым свінствам. Але ж свінствам было ўсё наша мастацтва, усё наша мысленне, уся наша псеўдакультура, калі супастаўляць яе з сапраўднай культураю. А гэтая музыка мела перавагу вялікай шчырасці, прастадушна мілага негрыцянства, дзіцячай жывасці. У ёй было нешта ад негра і нешта ад амерыканца, які ў нас пры ўсёй сваёй сіле пакідае ўражанне хлапечай задзірыстасці і дураслівасці. Ці будзе і Еўропа такою? Ці ідзе яна да гэтага? Ці не былі мы, старыя знаўцы і цаніцелі ранейшай Еўропы, ранейшай сапраўднай музыкі, ранейшай сапраўднай паэзіі, ці не былі мы проста дурной меншасцю звышразумных неўротыкаў, якіх заўтра забудуць і высмеюць? Ці не было тое, што мы называем культурай, духам, душою? Ці не было тое, што для нас свяшчэннае і прыгожае, толькі прывіднасцю? Ці не сканала даўно тое, што толькі нам, жменьцы занудаў, здаецца сапраўдным і жывым? Можа, тое, пра што так турбуемся мы, дурні, было заўсёды нечым нязбытным. Старая дзяльніца горада прыняла мяне ў сваё ўлонне. Памерлая, нерэальная сярод шэрай мглы стаяла маленькая кірха. Раптам я ўспомніў учарашняе здарэнне. Загадкавую скляпеністую брамку, загадкавую шыльду з паглумлівым танцам літар. Якія там былі надпісы? Уваход не ўсім і яшчэ толькі вар'ятам? Я дапытліва паглядзеў на стары мур, у душы хочучы, каб чарадзейство пачалося зноў, каб надпіс запрасіў мяне, вар'ята, а брамка прапусціла. Там, можа, было як рыхтык тое, чаго я хацеў, там, магчыма, гралі маю музыку.
Цёмны мур замкнёны у глыбокім сне спакойна глядзеў на мяне праз густы змрок. Ніякіх брамак, ніякіх скляпенняў, толькі цёмны ціхі мур без праёму. Я з усмешкай пайшоў далей, прыветліва кіўнуўшы каменнай муроўцы. Спі спакойна, мур глухі, не будзіць-му цябе. Прыйдзе час, і яны зруйнуюць цябе альбо абляпяць заклікамі прагных фірмаў. Але ты яшчэ тут, ты яшчэ цудоўны, ціхі і сімпатычны мне. Вынарушынуўшы з чорнай пашчы заулка, мяне спалохаў нейкі праходжы, нейкі адзінокі начны запаздалец са стомленай паходкай, у кепцы і сінім каптане. На плячы ён нёс жардзіну з плакатам, а на жываце на рэмені латок, як у кірмашовага разносчыка. Змора наступаючы паперад мною, ён не абарочваўся, а то б я павітаўся з ім і пачаставаў бы цыгаркай. У святле бліжэйшай лятарні я паспрабаваў прачытаць ягоны штандар, яго чырвоны плакат на жэрдзе, але той хістаўся, і я нічога не разабраў. Тады я аклікнуў яго і папрасіў паказаць мне плакат. Ён спыніўся і патрымаў жэрдз крыху мацней. І я прачытаў хісткія літары. Анархісцкі вечаровы атракцыён. Магічны тэатр. Уваход не вам. Якраз вас я і шукаў, усклікнуў я радасна. Што гэта ў вас за атракцыён? Дзе ён будзе? Калі? Ён ужо зноў ішоў. Не ўсім, адказаў ён абыякава сонным голасам, ідучы далей. Яму было годзе, яму карцела хутчэй дамоў. Пастойце, крыкнуў я ў подбег за ім. Што там у вас у скрынцы? Я гатовы што-небудзь купіць. Не спыняючыся, той машынальна палез у скрынку, дастаў нейкую кніжачку і працягнуў мне. Я хутенька схапіў яе і схаваў. Пакуль я расшпільваў паліто, каб дастаць грошы, ён павярнуў падваротню, зачыніў за сабою варотцы і знік. З двара пачуліся яго цяжкія крокі, сперша па бруку, потым па драўлянай лесвіцы, а потым ужо нічога чуваць і не было. І раптам я таксама вельмі змарыўся і адчуў, што ўжо позна, і што няблага было б вярнуцца дамоў. Я пайшоў барджэй праз сонную скраіну, дабраўся да свайго раёна, дзе сярод парку на месца старога гарадскога вала у дагледжаных даходных дамах за газончыкамі і плюшчом жывуць чыноўнікі і дробныя ранціі. Міма плюшу, міма газона, міма маленькай елачкі я прайшоў да ганка, намацаў, куды ўсунуць ключ, знайшоў кнопку асвятлення, пракраўся міма шкляных дзвярэй, міма паліраваных шафаў і вазонаў з раслінамі, і адамкнуў свой пакой, сваю маленькую яўную радзіму, дзе мяне чакалі фатэль і печ, чарнільніца і эцюднік, Наваліс і Дастаеўскі чакалі так, як чакаюць іншых, правільных людзей, калі тыя вяртаюцца дамоў. Маці альбо жонка, дзеці, служанкі, сабакі, каты. Калі я здымаў мокрае паліто, мне зноў на вочы ўскінулася тая кніжачка. Я дастаў яе, гэта была тонкая, дрэнна надрукаваная на дрэннай паперы кірмашовая брашурка, тыпу кніжак «Тым, што нарадзіліся ў студзені» альбо «Як за 8 дзён скінуць 20 гадоў». Але ўладзіўшыся ў фатэлі і начапіўшы акуляры, са здзіўленнем, з раптоўным адчуваннем, што тут утаіўся сам лёс, прачытаў на вокладцы назву «Трактат пра стэпавага ваўка. Не ўсім». І вось які быў змест брашуры, якую я з усё большай цікавасцю прачытаў адным духам.